Хвала Христу, сябры, супакой добро. Рады вас вітаць на наших мікрарэкалекцыях. І штовечар будзем спатыкацца, апрача нядзелі, вось такім чынам у розных дзіўных месцах нашага кляштара не толькі. Гэты выпуск будзе трошкі даўжэйшы, бо растлумачу, на чым трымаецца ўся та мікрасць, у чым яна будзе заключацца. Справа ў тым, што штовечар, апрача нядзелі, да Божага нараджэння, да вігіліі, да 24-го, буду вам на прыкладзе асобаў, которые нас рыхтуюць да прыйсця Хрыста, самае галоўнае прыйсце, самыя галоўныя падзеі, которые чакаем, будзем глядзець на тое, як яны, гэтыя асобы, вучаць, альбо памыляюцца, альбо сваім добрым прыкладам, і Бог праз іх таксама вучыць нас быць людзьмі. Кожны з герояў гэтага выпуска будзе вучыць нас нейкай праўдзе пра нас, паказваць нам яе. І таксама тое, як Бог падыходзіць вось да гэтага нашага чалавецтва, як Бог рэагуе на эту праўду. Сённяшні наш герой, гэта той, з которого ўсё пачалася, і той, дзеля которага я залез у самае глыбокае месца нашага кляштара. Гэта герой, которага ўсе добра ведаем, чалавек, імя которага паходзіць ад слова па-габрэйску зямля, Адама, і я завуць его Адам, то есть, напэўна, здагадались. Можна пра Адама шмат казаць, хаця не так шмат, в прынцыпе, менавіта пра яго ў Бібліі напісана. Адзін такі цікавы факт, калі Бог звяртаецца, бо ў Бібліі Бог звяртаецца першы раз да Адама і Евы, да людзей, звяртаецца непасрэдна да Адама. Это першае пытанне, которое Бог задае да чалавека ў Бібліі. Калі, ведаем, адбыўся першородны грэх, Адам хаваецца, Бог пытаецца яго: Адаме, дзе ты? І Адам тлумачыцца, што я пабаяўся, бо я нагі, схаваўся. Бог пытаецца: чаму ты нагі, хто табе то сказаў? Ён кажа пра плод і далей. Мы сканцэнтруемся сёння на гэтым пытанні Бога і на паставе Адама. Бог дае чалавеку свабоду, вялікі дар. Адам з Евай карыстаюцца ты свабоды так сабе. Ну і пэўна, мы б таксама так скарысталіся, і знаючы гісторыі майго жыцця асабіста, таксама безліч момантаў, калі я так карыстаўся, як Адам, той свабодай. Вельмі часта ў жыцці могу быць так схаваны, як Адам. І гэта маё схаванне заключаецца ў тым, што могу быць у двух такіх месцах. Гэта альбо месца, што было б калі б, альбо другое месца, гэта толькі б не. Это два месца, дзе я могу так, як Адам, схавацца. Альбо ў сваіх марах, што было б калі б вось не так, а калі б я гэта зрабіў так, а калі б я быў такі, а калі б штосьці было, калі б я была такая, і так далей. А другое гэта, што будзе, калі, не дай Божа, Бог дапусціць да чагосьці там далей, XY, да? Вось это два месцы, дзе могу схавацца ад рэчаіснасці, так як зрабіў Адам, таму што я нагі. Это нагасць, яна там у Бібліі там слова, которое мае па значэнню. І яна звязаная і з мудрасцю, з такой бытавой мудрасцю, да, і звязана з нагасцю і так далей. Але для нас істотнае вось гэта першае, што ёсць такі месца, дзе мы можам схавацца, так як Адам. І гэтае месца так называецца. Што было б калі б? І толькі б не. А што робіць Бог? Бог пытаецца у Адама канкрэтна па імені: дзе ты? Гэта пастава Бога, который дае свабоду. Святы Ян Хрызастом піша так, што у жыцці чалавека ніколі б не было такога, што найвышэйшы суддзя сам ідзе да падсуднага і пра штосьці пытае. А заўсёды робіць гэта праз асобу. У чалавечым судзе так адбываецца. Бог ідзе, каб даць чалавеку магчымасць выказацца. Уявіце сабе, калі мы злуемся на кагосьці слушна, мы адразу хочам яму ў твар усю віну яго выказаць, каб ён згадзіўся за тым, каб прызнаць нам рацыю. Бог хоча ўсе акалічнасці даведацца. Это великая деликатность и великая свобода, которую Бог дае нам, и она может быть причиной наших дрэнных выборов.
А то у нас грэх часта прычына нашых дрэнных выбараў не свабода, бо свабода это магчымасць. Але гэта рэакцыя Бога на наша абсалютная вольнасць у тым, што можам выбіраць. З аднаго боку, чалавек, который уцякае у месцы, которые не дадуць яму радасць, з другого боку, Бог, который шукае гэтага чалавека. Першы крок, который мы мусім зрабіць як людзі, стаць чалавекам, запытацца сябе, дзе ты схаваўся, у якім ты месцы, што з табой зараз сёння адбываецца, кім ты сябе лічыш. З гэтага пункта, з этой першай прыступкі пачынаем.